У гэтым лесе заўсёды ідуць дажджы. Пакуль ехалі сюды, патрапілі пад дождж, хаця ў прагнозе яго не было. У лесе багатая флора. Тут расце 26 відаў дрэваў і раслін, якія больш нідзе не сустракаюцца. Белая імбірная лілія. Яе радзіма Гімалаі. Камфортна адчувае сябе тут. Папаратніковыя дрэвы, самыя старажытныя дрэвы. Яны прабацькі ўсіх дрэваў на зямлі. У лесе вільготна, а камароў няма. Адказ просты, няма стаялай вады. Некалькі разоў на дзень ідзе дождж, што прадухіляе застойванне вады. Здзівілі паразітныя расліны на пальмах. З гэтай пальмы паразіты высмакталі ўсё, што можна было. Адантэма. На бюросе гэта пакаёвая кветка. Вялікі дравесны слямак. Ён гермафрадзіт. Ён і самка, і самец адначасова. На кончыку яго шчупальцаў знаходзяцца вочы. Горы Пуэрта-Рыка – працяг кардыльераў, якія расцягнуліся ад паўднёвай да паўночнай Амерыкі. Гэтая турыстычная вежа рамантуецца пасля ўрагану. Другая вежа знаходзіцца значна вышэй, на вышыні 1100 метраў над узроўнем мора. Пачынаем узыходжанне да верхняй вежы. Мы ідзем па сцежцы, якую адмыслова зрабілі для турыстаў. Яна разлічана на вільготнае надвор'е. Даўжыня пад'ёма каля 6 кіламетраў. На маё здзіўленне адчуваю, што закладвае вушы. Сцяжынка вузкая, і калі нам нехта сустракаецца, то нам саступаюць дарогу, таму што мы ідзем на пад'ём. У лесе ёсць яшчэ некалькі падобных сцяжынак для турыстаў, але яны зараз рамантуюцца пасля ўрагану. Тут няма сухога сезону, дажджы ідуць круглы год. Пальмы і пышныя расліны ствараюць ілюзію джунгляў. Хаця, канешне, гэта не джунглі. Сфармавалася 4 характэрных тыпаў лясоў у залежнасці ад вышыні над узроўнем мора. На самых высокіх месцах расце карлікавы лес. Вось і вежа. На вяршыні вежы шмат турыстаў. Нават утвараюцца чэргі, каб нешта адзняць. Гэта краявід у бок Атлантычнага акіяну. Да акіяну з гэтага места прыкладна 11 кіламетраў. Надвор'е пачынае псавацца. Гэта краявід у бок Карыбскага мора. Літаральна хвіліну таму мора яшчэ было бачна. На вялікай хуткасці туман закрывае краявіды. Адчуванне, як быццам згубіў акуляры, альбо паступова губляеш зрок. Туман над гэтым лесам частая з'ява. А ў падножжа вежы зноў сонца. Запаведнік знаходзіцца ў цэнтры выспы. З Сан-Хуана мы дабіраліся сюды 3 гадзіны. Прычым апошнюю частку дарогі ехалі па складаных горных дарогах. Лес размешчаны ў падножжы самай высокай гары Пуэрта-Рыка. Яе вышыня 1338 метраў. Тут таксама некалькі тыпаў лясоў, размешчаных на розных вышынях. На самым версе знаходзіцца карлікавы лес. Інфармацыйны цэнтр запаведніка зачынены. Нікога няма. Павітаць нас выбеглі 2 сабакі. Ахвочая да ласкі сабака. Мы пералезлі праз плот і прайшліся па ўнутраных сцежках цэнтру. З басейна зліта вада. Аполлонікі. Дзе б мы не знаходзіліся, чутны спевы самцоў жабы кокі. Яны невялікія, убачыць іх цяжка.
Жаба названая паводле гуку, што крычаць яе самцы. Гукі ко яны крычаць для адпужвання канкурэнтаў. Гукі кі яны крычаць, каб прывабіць санок. Вось недзе тут крычыць жаба. Але дзе яна? Спевы спыняюцца, як толькі я набліжаюся. Пуэрториканцы называюць спевы жабы пякельным скандаваннем. Бамбук пасаджаны для ўмацавання глебы каля дарогі. Дзікая ажына. Калі яна паспявае, яна становіцца чырвонай. Назіранне за ручаём супакойвае і расслабляе. Жыццёвыя праблемы здаюцца дробнымі і неістотнымі. Філадэндрон. У фае школы, дзе я вучыўся, стаяла ваза з філадэндронам. Дзікі колеус. На менскіх клумбах шмат колеусаў, толькі колеры ў іх іншыя. Хеліконія з пладамі. А гэта сама кветка. Чаго не чакаў сустрэць тут, так гэта яблыню. Зразумець, што гэта яблыня, можна па лісцях. Многія яшчаркі адкідваюць хвост у выпадку небяспекі. Вось так растуць бананы. Выглядае гэтая расліна як пальма, хаця насамрэч яна трава. Гэты доўгі хобат быў калісьці бананавай кветкай. На развітанне да нашай машыны прыблудзіў коцік. Крэпасць з'яўляецца аб'ектам сусветнай спадчыны. 2 мільёны турыстаў у год наведваюць гэты музей крэпасць. Практычна кожны, хто прыехаў у Пуэрта-Рыка, фатаграфуецца каля яе муроў. Над крэпасцю сцягі ЗША, Пуэрта-Рыка і стары каланіяльны іспанскі сцяг. Пачынаем экскурсію з сувенірнай крамы. Манументальнасць мясцовых збудаванняў уражвае. Зараз па крэпасці натоўпамі блукаюць турысты, але раней тут віравала зусім іншае жыццё. Крэпасць была фарпостам імперіі і сімвалам улады над рэгіёнам. Яе штурмавалі, разбуралі і зноў аднаўлялі. Цяпер крэпасць адно з самых наведвальных месцаў карыбскага рэгіёну. Магутная велічнасць збудаванняў неяк не пасуе да спартанскіх умоваў жыцця гарнізону. Турысты любяць фатаграфавацца каля гэтай вежы. Выява гэтай вежы ёсць нумарных знакаў аўтамабіляў Пуэрта-Ріка. Па гэтай дарозе апускалі і зацягвалі гарматы на ніжні ярус. Хутчэй за ўсё гэта рабілася з дапамогай лябёдак. Гэтыя гарматы ўсё яшчэ чакаюць нападу. Яны ўсё яшчэ накіраваны на караблі, якія ўваходзяць у порт. На гэтым востраве рэшткі яшчэ аднаго форту. Калі гэты форт страціў ваеннае значэнне, яго сталі выкарыстоўваць як для празорій. Фактычна гэта была турма для хворых людзей. Пакуль гулялі па крэпасці, у гавань зайшоў круізны лайнер пад бальційскім сцягам. 2800 турыстаў. Заўтра амаль усе яны прыйдуць сюды. Зялёных ігуанаў прывезлі на востраў зусім нядаўна, і яны адразу сталі праблемай для фермераў.
Зараз на выспе ёсць запатрабаваная ў фермераў праца знішчальніка ігуанаў. Каля сценаў крэпасці элітныя могілкі. Могілкі былі заснаваны пазней, калі крэпасць страціла сваё стратэгічнае значэнне. Знайшлі калонію сухапутных крабікаў. Крабы выкарыстоўваюць чужыя раквіны. У працэсе росту яны знаходзяць і мяняюць іх на новыя, больш прыдатныя па памерах. Крабы не могуць плаваць. Іхнія жабры не дазваляюць ім ужо жыць пад вадою. Аднаго дотыку клюшні было дастаткова, каб пракалоць скуру на маім пальцы.